Гірш Рэліс, педагог, літаратар, сучаснік Харыка і Кульбака, пісаў у нарысе «Лёс кагорты», што у міжваенны час Пізі Харык быў першым па велічыні і таленту паэтам, Майсей Кульбак другім, Зэлік Аксельрот трэцім. Ну, з гэтым можна згаджацца ці не згаджацца. На маю думку, зараз Харык менш папулярны, чым Кульбак. Ось, нават калі паглядзець колькасць падпісчыкаў Фейсбуку, там на Харыка 110 з нечым, на Кульбака значна больш. Але тым не менш, зала ў нас поўная, нават у праходзе людзі, ну, гэта радуе. Значыць, Харык всё-такі папулярны. Пачну зноў жа з удакладнення, як і мінулую лекцыю. Часам пішуць, што Харык арыштоўваў Лаўрэнці Цанава, дык вось гэта быў не ён, ён тады яшчэ не служыў у Беларусі. Наркомам унутраных справ БССР той час быў Барыс Берман, верасень 37-го. Ось ён жа падпісаў ордэр на арышт. Непасрэдна выконваў загад нейкі лейтенант Шэнкман. І ён жа, і сержант Кунцэвіч выбівалі з Харыка паказанні. Ну, безумоўна, у них былі высокія начальнікі, маскоўскі нарком Яжоў, а над Яжовым члены палітбюро, якія дазволілі засудзіць Харыка да смерці, Сталін, Молатаў і жа з імі. Аформіла прысуд, як і ў выпадку з Кульбакам, ваенная калегія Вярхоўнага суда СССР 28 кастрычніка. Працэс доўжыўся ўсяго 15 хвілін. Ну, для гісторыі я ўсё-такі гэтых герояў назову, хто там засядаў гэтай калегіі. Матулевіч, Мілянаўскі, Заранаў, Кудраўцаў. Ось, на наступны дзень Пізі Харыка не стала. Ну, як не дзіўна, вядомыя прозвішчы амаль усіх, хто спрычыніўся да яго смерці. Вядома і тое, што ў турме пасля катаванняў Харык страціў адчуванне рэальнасці, біўся галавой у дзверы, крычаў «Фарвоз, фарвоз, за што?». Гэта чуў Станіслаў Петровіч Ушкевіч, паэт, які сядзеў у суседняй камеры. Зараз я так мяркую, што ў Беларусі застаўся толькі адзін чалавек, які бачыў жывога Пізі Харыка, можа нешта пра яго распавесці. Гэта сын Змітрака Бядулі, Яфім Плаўнік. Ён з 34 года, але нават малым нешта памятае. Ну, ў 90-е гады было даволі многа людзей, якія Харыка бачылі, жылі з ім, адзін час хадзілі па адных вуліцах. Ну, найперш я маю на ўвазе яго ўдаву Дзіну Звулаўну Харык і згаданага ўжо Рыгора Львовіча Рэліса, Гірш Рэліс. Ось, абодва яны часта выступалі і вусна, і ў друку. От, давялося з імі размаўляць і мне. І яшчэ я заспеў філолага Софію Рохкінд, якая з Харыкам вучылася в маскоўскім інстытуце ў 20-е гады. Як яна мне казала, два гады сядзела з ім за адной партай. Была нават старостай у яго групе. Харыка рэабілітавалі ўлетку 56-го года, і пасля рэабілітацыі яго імя і творчасць даволі хутка вярнуліся ў культурную прастору. От зараз я папрашу паказаць кнігу 58-го года, вокладку выдадзеную ў Мінску. У 69-м годзе выйшла яшчэ адна кніга
Вось. Ну, выходзілі кнігі ў Маскве, адзначаліся яго юбілей, у перабудову цікавасць да яго лёсу і творчасці павысілася. І у незалежнай Беларусі таксама даволі многія яго ведалі. У 93-98 годзе адзначаліся даты даволі шырока. Ось. Ну, а ў 98-м да меркаванага яго стагоддзя, ну, чаму меркаванага, я трохі пазней скажу, выйшаў з дапамогай дзяржавы нават паштовы канверт. Наша родная Белпошта выпусціла, пакажыце, калі ласка, канверт. Вось такі канверт. Апрача таго, выйшла кніга у Мінску яго твораў на рускай мове тым жа годзе, 98-м. Ну, у 2008-м мы, суполка Шахплюс, выдалі двухмоўную кнігу «In Bankshaft noch ein Mensch», «Туга па чалавеку». Ось, вы можаце бачыць, ну, это сам выдат, невялікім накладам. Ось, ну, тым не менш, сёе тое зрабілі, каб Харыка памяталі. Да, трэба сказаць, што ў 69-м годзе кнігу складаў Рыгор Барадулін. Ось, ну, і там вельмі многа славутых паэтаў паўдзельнічалі. Увогуле Харыка немала перакладалі на беларускую і пры жыцці, пасля смерці. Я пералічу толькі народных паэтаў, напэўна, Рыгор Барадулін, Пятрусь Броўка, Пятрусь Глебка, безумоўна, Аркадзь Куляшоў, Максім Танк. Ну, а ў наш час, вось, у апошнія гады, літаральна, некалькі вершаў пераклала Ганна Янкута, прысутная тут. Можна паапладзіраваць. Ось, ну, традыцыйна для тых лекцый я скажу пра паходжанне імя прозвішча і месца народзіну. Ну, імя Ізі, гэта, як можна здагадацца, не ад англійскага Ізі, а гэта змяншальнае ад Іцхак. Увогуле па пашпарце Харык быў Ісаак Давыдавіч. Янка Купала па-сяброўску называў яго Ізік. Ось, што да прозвішча, тут могуць быць розныя версіі. Магчыма, прозвішча Харык – это ад імя Харытон. Ну, што наўрад ці, таму што ўсё-такі яўрэяў практычна не называлі так. Другая, больш верагодная версія – гэта скарачэнне ад Хосун Рабі Іцхак Калмен. Бок, ну, у яўрэйскай традыцыі прыняты былі такія скарочаныя прозвішчы. Ось, на ідыш это перакладаецца як зяць рабіна Іцхака Калмана. Ось. Ну, і трэба сказаць, што Харыкаў было вельмі многа на Барысаўшчыне, асабліва ў Зэмбіне, яго родным мястэчку. Ну, зараз, напэўна, нікога не засталося. У 41-м годзе ўсіх яго родзічаў за адзін дзень вынішчылі. Ну, зараз пра дату нараджэння, пра год. Ось у многіх крыніцах савецкіх, постсавецкіх пазначана, што Харык нарадзіўся ў 1898 годзе. Больш за тое, вось, да. І ён сам, запаўняючы членскі білет прафсаюза, у 36-м годзе так і напісаў. Але ёсць матэрыялы НКВД, сам я іх не бачыў, шчыра прызнаюся, але іх бачыў краязнавец, юрыст Александр Розенблюм з Барысава, зараз жыве ў Ізраілі. Ось. Ну, ён вельмі ўніклівы чалавек, нават уедлівы. Ну, я яму давяраю. Там напісана, што год нараджэння Харыка 1896.
Чаму ён мог змяніць год? Вось такая версія. У 32 годзе ён ажаніўся з Дзінай Матлінай, якая была значна маладзейшая за яго, больш чым на 10 гадоў. І просто магчыма хацеў падмаладзіцца. Ну, паўтаруся, гэта версія, але яна мае права на існаванне. І Зіхарык паходзіў з беднай сям'і. Бацька яго быў шаўцом, як паўсюль пішуць. Ну, пакажыце, калі ласка, вось гэтую анкету, але сам Харык пісаў, што бацька быў сталяром. Гэта сабовы лісток студэнта Харыка 23-го года. Ну, я дапускаю, што мог працаваць тым і тым, або пасля шавецтва стаў сталяром. Ну, не так ужо многа вядома пра заняткі самога Харыка да рэвалюцыі 17-го года. У даведніках пішуць, што ён вучыўся ў Хедэры, потым у народнай рускай школе Зэмбіна, працаваў рабочым на фабрыках і заводах Мінска Барысава Гомеля. Ну, калі больш канкрэтна, то вядома, што Харык пёк хлеб. Яшчэ вядома, што ён працаваў аптэкарам. Ці нават нейкі час загадваў аптэкай у Барысаве. Ну, гэта зноў жа са слова Александра Розенблюма, а яму перадавала маці, якая працавала ў гэтай самай аптэцы. Акурат 100 гадоў таму Харык перабраўся ў Мінск і адразу ўключыўся ў грамадскае жыццё. Быў прафсаюзным актывістам, бібліятэкарам, настаўнікам. І нейкі час сімпатызаваў сіянісцкаму руху. Мабыць, нават уступіў у яго. Але ў 19-м годзе ён запісаўся добраахвотнікам у Чырвоную армію, быў санітарам, служыў каля 3 месяцаў падчас польскай кампаніі. І вось з таго часу ён, можна сказаць, узорны савецкі чалавек, грамадзянін. Тады ён і пачаў пісаць вершы. І ў 20-м годзе два з іх з'явіліся ў маскоўскім часопісе з красамоўнай назвай «Камуністыша Велт» – «Камуністычны свет». Гэта такія даволі рытарычныя практыкаванні, ідэалагічна вытрыманыя. Ну, вось я вам прачытаю адзін куплет. «Фламун ройх, ройхун флам, ганце ямен фламен, гукун гак, ноха клап, шмідзі хлебен найр». Што значыць? Агонь і дым, дым і агонь, цэлыя моры агню, бух, бах, яшчэ ўдар, куйся, новае жыццё. Ну, я думаю, Эдуарду Лімонаву спадабаўся такі верш. Ну, можа быць, і Віктару Цою, не ведаю. Ну, так ці іначай, Харыка заўважылі, ён пісаў яшчэ. На творчасць яму было адведзена 17 гадоў, як можна здагадацца. Ну, вот, і тады ён выглядаў, это здымак 20-го года якраз. Ну, многа гэта ці мала, 17 гадоў. Ну, як паглядзець, у той час мянялася ўсё хутка, і людзі часам паспявалі за год больш, чым у наш час за 5 ці 10. Ось гэты перыяд 17-гадовы я ўмоўна падзялю на 3. Першы – гэта падрыхтоўка да ўздыму, 20-24 гады, другі – ўздым ці нават узлёт, 24-ты прыкладна 30-ты і 3-ты – стагнацыя. Я так назаву асцярожна, 30-го па 37-ы. Ну і пагавару больш падрабязна пра кожны з гэтых перыядаў. Ранні. От, ён самы цьмяны. Ну, праўда, большасць крытыкаў заўважыла яго кніжку першую. Называецца «Цытэр. Трапятанне».
Вот, выйшла ў Мінску 22 годзе, але пісалі пра яе мала. І ён сам пазней не перадаваў, наколькі я ведаю, з яе вершы. Ну, між тым, вершы даволі цікавыя. Ну, часам даводзіцца чытаць, што ён падпісаў свой першы зборнік псеўданімам Ізі Зембін. Гэта таксама, як і першыя свае вершы 20-го года. Але гэта не зусім так. Сапраўды, ў 20-м годзе ён яшчэ падпісваўся псеўданімам, але ў 22-м, вось хто можа прачытаць, убачыце, што гэта ўжо сапраўднае яго прозвішча – Ізі Харык. Ну, вось кніжачка. Такая, я яе скапіраваў, калі быў у Іерусаліме, у нацыянальнай бібліятэцы. Такая ценькая, 32 старонкі, 19 твораў. Рыгор Бярозкін, светлай памяці, называў вершы, змешчаныя ў ёй, то эстэцка-безідэйнымі, то нежыццёва-пераймальнымі, як не з гэтага свету. Ну, я, вядома, не такі знаўца літаратуры, як Бярозкін. Але мне гэтыя вершы было цікава праглядаць. Можа быць, яны наіўныя, але яны шчырыя, у іх няма такой навязлівай рыторыкі. Ну, адзін з іх гадоў 10 таму я паспрабаваў і перакласці. От спачатку я прачытаю арыгінале з вашага дазволу, потым пераклад. 5 радкоў усяго. «Аштумер Штернзеер блонжет Иберштерн». Taf die Spitzen on von morgen dicken Blähen und meine Augen zwei schwere schwarze Bären. Was tot, was strahliger, schon oben heint geschrien. Stot, o stot. Ну і пераклад. Блукая моўчкі ў небе сей бідзорны, і чэ на кветках ранішніх карункі, а мае вочы цяжкія, як жорны, мядзведзямі равуць у промнях гулкіх. О, горад, горад. От. У тым жа 22-м годзе выйшла першая кніжачка Зэліка Аксельрода, якую згадваў пачатку. Ён яшчэ маладзейшы быў, з 4-го года нараджэння, змаладзечна. Яны вельмі сябравалі з Харыкам, настолькі сябравалі, што нават назвалі свае кніжкі падобна. От, у Харыка «Цытэр», «Трапятанне», у Аксельрода «Цапал», таксама «Трынценне», «Трапятанне». І у Харыка ёсць прысвячэнне Аксельроду, Аксельрода прысвячэнне Харыку, такое ў іх было перакрыжаванае апыленне. Потым яны вучыліся разам у Маскве, працавалі разам у часопісе. І абодва яны былі вучнямі беларускага яўрэйскага літаратара Элі Савікоўскага. Вот, ён менш вядомы, але ён заявіў пра сябе яшчэ да рэвалюцыі. У пачатку 20-х гадоў ён працаваў у мінскай газеце «Der Wecker», што значыць «будзільнік», і вось будзіў маладых паэтаў. І цалкам магчыма, што якраз Савікоўскі, вот ён на здымку, цалкам магчыма, што Савікоўскі і заахвоціў маладых паэтаў ехаць вучыцца ў Маскву, вышэйшы літаратурна-мастацкі інстытут. Ну, Харык тады працаваў у народным камісарыяце асветы, падобна, што ты наркамат яго і дэлегаваў, але як ні дзіўна, стыпендыі тым інстытуце ён не меў, што вынікае з анкеты, якая была паказана раней 23-го года. Там напісана толькі, што ён зарабляе 31 рубель у месяц працай у яўрэйскай цэнтральнай бібліятэцы. Ну, 31 рубель – гэта было вельмі мала нават па тых часах. Можа быць, з гэтай прычыны вершаў за 23-й год няма. Ну, прынамсі, я не знайшоў. Вот. Затое з 24-го года пачынаецца хуткі ўздым літаратара, паэта Ізі Харыка. Ну, перш чым казаць пра ўздым, узлёт, я зраблю невялікае адступленне.
многія з вас ведаюць, што пасля рэвалюцыі вызвалілася шмат пасадаў, з'явіліся новыя, і моладзь з мястэчак, можа і буйных гарадоў, кінулася займаць гэтыя пасады, там брыгадзір, начальнік вытворчасці, загадчык агітпропу, ці рэдактар газеты, часопіса, можа быць і сакратар райкама нават. Ну, для таго, каб іх займаць, важна было мець небуржуазнае паходжанне і, мабыць, хацець вучыцца. Ну, вось гэтая маса, яна мела патрэбу ў сваім голасе, і гэтым голасам, на маю думку, прынамсі яўрэйскай моладзі, стаў Ізі Харык. Ну, той час, напэўна, мала хто думаў пра жорсткасць сістэмы. Ужо ў тыя гады былі канцлагеры, тыя ж салаўкі. Ну, напэўна, людзі таго часу думалі, гэта часова, гэта для закаранелых, невыпраўных ворагаў народу. Нас гэта не датычыцца. Ну, 30-е гады, вось гэтыя вылучэнцы 20-х у вялікай частцы і пацярпелі. Трапілі пад рэпрэсіі, якія ігнаравалі раней, але ў сярэдзіне 20-х пра чорную будучыню, паўтаруся, не ведалі. Ну, Харык таксама не ведаў, але ён быццам бы адчуваў, што яго пакаленне гэта некая вот разменная манета, яно, як той Маўр, зробіць сваю справу і сыдзе. От у яго вершы 25-го года ёсць такія трывожныя радкі. «Мы першыя цагліны закладалі, і кожны ў мур цаглінай лёг жывой». Пераклад акурат Аркадзя Куляшова. І там жа заклік да нашчадкаў, крылатыя, «Не карануйце нас». Або ў іншым вершы. «Век настане такі, усім на зайздрасць векам. Ані я, ані ты, будуць іншыя там. Мы жылі ў нянавісці, ў барацьбе. Ой, ты шчасце маё, я не варты цябе». Та пераклад Ігора Бярозкіна. Ну, вот зараз мы бачым якраз дымак 25-го года. У Маскву прыехаў пісьменнік з Амерыкі Лейвік. Вот ён сядзіць у цэнтры. Злева крайні стаіць якраз Ізі Харык, а трэці злева Зэлік Аксельрот. Вот гэта здымак іх студэнцкага часу. От яшчэ наконт барацьбы, ну, сапраўды, матываў класавага змагання у Харыка нават узорны час там не бракавала. Яны дамінуюць у першай яго паэме «Мінскер блотэс», «Мінскія балоты», там Піня, страхар, які там крые дахі. Ён ненавідзіць буржуяў, якія жывуць у цэнтры горада. Ён вырас на ўскраіне Мінска, от, ўжо такое праціставленне. «Мы і яны» праціставляюцца і ў паэме «Катэрынкі», «Катрынка» 25-го года. Там рабочы хлопец звяртаецца да дзяўчыны, якая мяшчанілася. «Мовай грэбуеш нашай, не іначай, называй хоць жаргонам яе, ты астыла да песень гарачых, ад якіх наваколле пяе. Ад Ахматавай сэрцам збалела, і ніяк не забудзеш радкі, я на правую руку надзела перчатку с левай рукі». Пераклад Геннадзя Кляўко. Ну, от герой дае зразумець, што каханне з такой дзяўчынай яго не атрымаецца. От цікава, што да, пасля рэабілітацыі якраз Ганна Ахматава і перакладала сярод іншых Харыка на рускую мову. Яшчэ ёсць творы 20-х гадоў, дзе Харык жадае знікнуць старому мястэчку. Ён шчыра верыць, што сапраўднае жыццё ў калгасах, ну, або ў буйных гарадах, апявае трамвай, кіно, дабраслаўляе час, калі ўпершыню спаткаўся з горадам. Вершы гэтыя вельмі аптымістычныя. Ну, сапраўды, там вот адчуваецца з іх, што аўтару хацелася жыць на поўную катушку. У 26-м годзе ён пісаў, напрыклад, «Я адчуваю горад аж да слёз, да трапяткога палкага дыхання». Пераклад Петра Глебкі.
У адной з найлепшых паэм Харыка «Адданасць», 27 год, в арыгінале «Mitleben Leben» перакладаецца як «душой і целам часам». Там маладая настаўніца змагаецца з коснасцю мястэчка. Вот яна прыязджае з вялікага горада, спрабуе нешта памяняць, але ўрэшце памірае ад хваробы. Але аўтар дае зразумець, што гэта не ідзе ў глум. Гэта наступнай настаўніцы будзе ўжо лягчэй. Такая аптымістычная трагедыя. Урыўкі з гэтай паэмы пераклаў, дарэчы, Рыгор Барадулін, уключыў іх у сваю кнігу. Ну, фото няма, просто пакажу. Толькі б яўрэі былі, 11-й год. А яшчэ ў канцы 20-х гадах Юлій Таўбін, пра якога Андрэй Хаданович чытаў лекцыю, таксама пераклаў нейкія фрагменты у 29-м годзе. У 20-х гадах Харык напісаў і немала, я б сказаў, непалітычных вершаў. Некаторыя знітаваны з біблейскай традыцыі, можа быць, нават больш, чым ён сам усведамляў. Ну, вот, напрыклад, верш пра сад. Ну, напэўна, яўрэйскія паэты пішуць пра сад, там, з часоў Адама і Евы. Ну, сярэднявечча-то дакладна. Гэты вобраз ёсць у Хайма Нахмана Бялика, у Майсея Кульбака. От. Ну, а што тычыць Харыка, ён у лютым 26-го года намаляваў уласную утопію. От. Ну, у свой час гэты верш перастварыў на беларускай мове Кастусь Кірэенка, але Ганна Янкута зрабіла свой пераклад, і, калі ласка, я папрашу яе зараз яго прачытаць. Добрый день. Верш называется «У нашем саде». У нашем саде не сустрэць нікога, каго завабяць прывіды нуды, каго заманіць ціша і знямога. У нашем саде зелень аблога, а ў зелені хаваюцца плады. Шуміць тут вецер, і жывыя сокі, і дрэвы, што на радасць прараслі. Што не камель, то вымахаў высокі, і што не крона, то ўрасла ў аблокі, і погляды губляюцца ў галлі. І дзікі сад дзівосна прамяніцца, яго не падразалі ўжо гады. Тут водары смалы і навальніцы, і трэс кары, і кропелькі жывіцы, і важкія саспелыя плады. Дзякуй вялікі, Ганна. Вот. Яшчэ адзін верш таго часу. Я думаю, што зараз прачытае яго Святлана Бень. Святлана, дзе вы? Калі ласка, прачытайце нам верш пра гітару. Таксама пераклад Ганны Янкуты. Ну, а пасля гэтага чытання мы зробім перапынак на 5 мінут, бо трэба падключыцца музыкам. Гэта такі ўзнёслы верш. Спявала ноч пяшчотную гітарай, моя самота ночы пераліў. Ні клопат не цяліў, ні смутак не паліў. Сінела ноч, зрабіўшыся гітарай, гучаў яе пяшчотны пераліў. І ад зямных палёў да ціхіх зораў дрыготку ўзносіўся за зыкам зык, і прамяністы ліўся красавік, і прагавіта вёў я гукам лік. Вясна квітнела ў трапятанні зораў, душа мая лілася ў красавік. Паветра саладзела і вясною цяплом густым сагрэлася зямля. Зрабіўся я шчаслівым спакваля, прыняўшы цішыню майго жылля. Імкнуў удаль, захоплены вясною, і любай мне была мая зямля. Дзякую. Вяртаючыся да тэмы уздыму Ізі Харыка, нашай сярэдзіны 20-х гадоў, ён піша адну са сваіх знакамітых паэм «Хлеб». Піша на беларускім матэрыяле. Мабыць, ён прыехаў з Москвы на летнія вакацыі і наведаў Скупліно. Скупліно – гэта вёска пад Зэмбінам Барысаўскага раёна. Там тады стваралася сельскагаспадарчая арцель з былых местачкоўцаў, яўрэяў. Потым
будзе калгас, пра яго напіша Янка Купала. А ў 25 годзе Ізі Харык напісаў паэму «Хлеб». Яна вельмі такая шчымлівая і рэалістычная. Ну, вот я прачытаю пару радкоў. Там калыханка. Маці пяе малому. Наша ніва не паспела, родны хлопчык мой, ды ваюе бацька смела з чорствай цаліной. Цяжка ён ідзе за плугам, крыва сцелі след. Табе ж праца стане другам, домам гэты свет. Пераклад Сцяпана Гаўрусёва. Увогуле трэба сказаць, гэты верш і іншыя ўрыўкі з паэмы былі пакладзены на музыку, у прыватнасці такім знакамітым кампазітарам, як Самуіл Палонскі, і яны выконваліся паўсюль у Савецкім Саюзе і далёка за яго межамі. Ну, не выпадкова паэзія Харыка музыкальная, вельмі. Ён быў чулы да паэтычнай формы, пра гэта пісалі многія, у тым ліку яго беларускі калега Юрка Гаўрук. Значыць, зноў жа Софія Рохкінд, тая самая, якая вучылася з Харыкам Аксельродам у інстытуце, яна мне казала, што Харык глядзеў на інстытут як на праходны двор, вучыўся абы-як. Ну, я не думаю, што ён быў там гультаём. Просто ў гэты час, 25-26 год, ён ужо цікавіўся, напэўна, толькі паэзіяй. От, у 26-м выйшла другая яго кніга «Авдерэрт на зямлі». Яна была значна больш тёпла прынятая крытыкай, чым першая. Ну, от з таго часу яго кнігі вельмі часта сталі выдавацца, ледзь не кожны год, а творы сталі хрэстаматыйнымі. Выключаліся ў школьныя падручнікі, асабліва для яўрэйскіх савецкіх школ. От, вучні іх вучылі на памяць, і, як сведчаць сучаснікі, з вялікім здавальненнем. Бо яшчэ раз гэтыя вершы былі лірычныя, музыкальныя, ну, адрозненне ад многа такога, што ў той час дамінавала. От. У тыя ж гады Харык пачаў перакладаць з беларускай мовы на ідыш. Першым буйным творам перакладзеным стала паэма Міхася Чарота «Карчма». Пераклад з'явіўся ў мінскім часопісе «Штэрм» на ідышы «Зорка» у 26-м годзе. У 28-м годзе Харык вярнуўся ў Мінск, пачаў працаваць у рэдакцыі таго самага часопіса «Штэрм» і сутыкнуўся з жыллёвай праблемай. Ну, усе помняць там «Майстэра Маргарыта», як жыллёвае пытанне там псуе москвічоў. Напэўна, Мінску яно таксама псавала яшчэ ў большай ступені. Вось аднойчы ён паехаў у камандзіроўку ў Бабруйск, і што было? Давайце паглядзім на от газетны артыкул. Ну, чытаць яго не абавязкова, я проста скажу, што ён апынуўся ледзь не на вуліцы праз суддзю Рыўкіна. От. А адказны сакратар Беларускай асацыяцыі пралетарскіх пісьменнікаў Янка Лімановскі заступіўся за свайго калегу ў прэсе. Вось гэта артыкул з газеты «Звязда», студзень 29 года. От ён пісаў, Рыўкін узарваў дзверы кватэры Харыка і увабраўся туды. От, памажыце, ўсё такое. От, нават два было артыкулы. От, яшчэ наступны будзе. От, яшчэ праз дзекі з таварыша Харыка. Ну, пракуратура спачатку взяла бок суддзі, ось. Ну, але ўрэшце рэшт усё наладзілася, Харык атрымаў жыллё недзе каля Нямігі. Ну, у сярэдзіне 30-х гадоў, ужо жаніўшыся і з сынам, яны ўсяліліся ў новы элітны дом. Это дом спецыялістаў па вуліцы Савецкай, 148. Цяпер на гэтым месцы будынак, дзе рэдакцыя «Вечэрняга Мінска». Ну, праўда, пражылі яны там вельмі нядоўга.
Менскі перыяд у жыцці Харыка. Ён быў плённы ў тым сэнсе, што вось ён стварыў сям'ю. У 31-м годзе пазнаёміўся з юнай выхавальніцай дзіцячага садка Дзінай Матлінай. У 32-м яны ажаніліся, у 34-м нарадзіўся першы сын Юлік, а ў 36-м Давід. І Зіхарык вельмі любіў сваіх дзяцей, ганарыўся імі. І хто мог ведаць, што 37-м восенню, калі бацькоў арыштуюць, дзеці трапяць у дзіцячы дом, на КВД, чый за ўсё яны загінулі. Калі Дзіна Харык вернулася са ссылкі ў 56-м, яна шукала дзяцей, чакала, так нічога і не даведалася. Ну, нефармальна яна казала, што от ўсё-такі нехта ёй перадаў, што яны загінулі, калі прыйшлі немцы. Ну, гэта асабістае жыццё, але ў творчым плане ўсё-такі найбольш плённым выявіўся іменна маскоўскі перыяд. Ну і магчыма, от першы год-два менскага. От песня, якая прагучыць, яна на верш напісаны ў 29-м годзе. Ну, тады ў 28-29-м Харык яшчэ не быў абцяжараны адказнымі пасадамі. Ён ездзіў па Беларусі, яго паўсюль от віталі, збіраліся вялізныя натоўпы яго сустракаць, слухаць. Ну, ён быў папулярны, не раўнуючы, як Евген Євтушенко ў Савецкім Саюзе 60-х гадоў. От. Ну, і 28-29 это яшчэ не яшчэ больш-менш можна было дазволіць сабе вольнасцю, выбары тэм. І ну, все-таки я хочу, каб зараз прагучала песня на гэты верш «Овент Фарбікер», што літаральна значыць «Каляровы вечар». Ну, але Ганна Янкута пераклала «У шэрым змроку». Давайте паслухаем, што атрымалася. Ну, калі ласка, прашу вас. Светлана Бень, Артём Залескі выканаюць песню, спецыяльна напісаную для гэтай вечарыны. «У шэрым змроку», пераклад Ганны Янкут. Thank you.
Дякую, Ізіхарику. Ну, а зараз про саме такое сумне, період стагнації, який, на мою думку, почався у 30-му році. Ну, що таке ввогуле гэты 30-й год? Гэта, мабыць, першы год махровага таталітарызму. Пачалася калектывізацыя, скончыўся НЭП, актывізаваўся пошук ворагаў народу. Ну, як большасць з вас ведае, у 30-м годзе якраз НКВД ГПУ тады яшчэ раскручвала справу з Саюза вызвалення Беларусі, па якой было арыштавана больш за 100 чалавек, у тым ліку многія беларускія літаратары. Ну, Харык жа гэты год пачаў з напісання артыкула з такой гаваркой назвай «Неделя Савецкай Беларусі наносіць сакрушыцельны ўдар вялікадзяржаўным шавіністам і контррэвалюцыйным нацдэмам». Газета «Рабочий» 7 студзеня. На жаль, наступныя гады ён напіша, ну, або падпіша яшчэ не адзін такі артыкул. Ну, яшчэ такая акалічнасць. У 30-м годзе ён уступіў у бальшавіцкую партыю і, напэўна, адчуваў сябе абавязаным ісці ў нагу з часам, ну, а то і бегчы недзе паперот цягніка. У тым жа годзе ён стаў адказным рэдактарам часопіса «Штерн». І яшчэ ў 30-м годзе ён напісаў паэму «Кайлердыке Вохан». Часам перакладаецца ў «Канвейеры дзён», ну, часцей «Круглыя тыдні». Гэта гімн сацыялістычнаму ператварэнню прыроды, камуністам, ГПУ, фігуруюць у паэме і шкоднікі. Ну, карацей, такая агітка, многа там лозунгаў. Ну, трэба сказаць, што Янка Купала у тым годзе яшчэ супраціўляўся. Аналагічную агіт-паэму ён напіша толькі ў 33-м годзе над ракой Арэсай. У 33-34 годах Харык піша яшчэ адну паэму «Ад полюса да полюса». У ёй піянерам, такім даверлівым тонам, распавядаецца, да, вось, два разгортка такая, да, тытульны аркуш і партрэт таварыша Сталіна. Ну, ёй піянерам распавядаецца пра будаўніцтва Беламорканала, пра ролю Сталіна, таварыша Фірына, аднаго з начальнікаў гэтага самага канала. Ну і зноў жа гэта гімн карным органам, якія нібыта перавыхоўваюць былых злодзеяў. От, паэма выйшла асобнай кніжкай з ілюстрацыямі Марка Жытніцкага. От. І атрымала прэмію на ўсебеларускім конкурсе дзіцячай кнігі. От. Былі ў нашай гісторыі і такія старонкі. У 31-м годзе, да, Ізі Харыка прызначаюць членам Цэнтральнага выканаўчага камітэта БССР. Ну, гэта квазі-парламент тагачасны. У 34-м годзе ён узначальвае яўрэйскую секцыю новастворанага саюза пісьменнікаў БССР. Ну, секцыя даволі была салідная, уваходзілі тады каля 40 чалавек. Ну, здавалася б, ну, ён робіць паспяховую кар'еру, але, я, да, як спявалася ў адной з песень Светланы Бень, але смерць уже чарціла свае знакі на палу. От у тым жа 34-м годзе органы, якія ён так добрасумленна апяваў, пішуць даведку. І там сказано, у вузкім коле выказвае незадаволенасць партыяй. То бок да яго ўжо прыглядаліся з дапамогай нейкіх даносчыкаў.
Тым не менш, у сярэдзіне 30-х Харык адгукаецца на ўсё, што партыя лічыць важным. Ствараецца яўрэйская аўтаномія ў Биробиджане, ён едзе туды з падарункамі на чале дэлегацыі, потым піша нізку вершаў. Ну, дарэчы, вот ёсць і някепскі, Ганна Янкута, адзін пераклала. Там уратаваліся палярнікі чалюскінцы, і ён вітае палярнікаў. Там пачалася вайна ў Іспаніі, у яго гатовы верш на гэтую тэму. От з той так званай публіцыстычнай лірыкі да нашых часоў дажыў яшчэ вось биробиджанскі фрейлекс, які гучаў на пачатку выкананні Тамары Гверцетэлі і маскоўскай мужчынскай яўрэйскай капэлы. Ось, ну там таксама такая агітка, але прыгожа зробленая, скажам так, там няма простых там азнак, што это, скажам, Биробиджан, што это пад пільным кіраўніцтвам бальшавікоў, гэтак далей, проста людзі танчаць. У 35-м годзе пышна святкуецца 15-гадовы юбілей творчай дзейнасці Харыка. У 36-м ён становіцца членам-карэспандэнтам Акадэміі навук БССР. Ну, але к таму часу ўжо адчуваецца надлом не толькі ў яго творчасці, а і ў паводзінах як грамадскага дзеяча. Харык выракаецца сваіх таварышаў па яўрэйскай секцыі, якіх рэпрэсавалі раней за яго. От, часопіс «Штэрн», які ён рэдагуе, поўніцца абвінавачваннямі ў адрас там яго таварышаў, таго ж Хацкі-Лядунца, заклікамі да пільнасці. Ну, але пры ўсём пры гэтым Харык, паводле ўспамінаў розных людзей, Яўгена Ганкіна, Гора Реліса, вельмі клапаціўся пра моладзь, пра паэтаў, пісьменнікаў, ну, даваў ім, што называецца, пуцёўку ў жыццё, дапамагаў як мог, часам і грашыма. А Релісу, напрыклад, ён дапамог утрымацца ў пединстытуце, калі там скрылася, што яго бацька там был і лішэнец служыць у сінагозе. Вот. Давайте паглядзім, як ён выглядаў тады. Ну, гэта, да, прашу прабачэння за якасць. Гэта часопіса «Штэрн» 35-го года. А вот это ўжо 36-й год. Яму тут 40 гадоў. Лебединай песні Харыка стаецца вялікая паэма «Афафрэм де Хасене» «На чужым вяселі ці на чужым балі» пра трагічны лёс Батхіна. Хто такі Батхін? Гэта вясельны маршалак, ну, блазан, тамада. Вот, там галоўны герой, вельмі славуты Батхін мястэчку, але ён пра сваё вальнадумства трапляе ў апалу да рабіна, суда, да багацеяў, карацей, ён кідае гэтае мястэчка, ідзе блукаць па ваколіцах, па вёсках, і ўрэшце рэшт гіне на марозе, у снягах. От, ну, Харык там прама казвае, што піша пра свайго дзеда Лейзера. Ну, насамрэч, лёс дзеда быў не такі трагічны. От Харык апісаў яго на 10 гадоў раней, нарыс «Лейзер Шейнман Батхен Зембіна». Бок, гэты самы Лейзер, там многа падабенстваў з яго дзедам, але дзед спакойна дажыў, што называецца, не замёрз у снягах, быў нават мяшчанскім старастам. Ну, гэты нарыс перакладзены на беларускую, ёсць у інтэрнэце, можна пачытаць. О, цікава, што нашы сучаснікі ўбачылі ў гэтай паэме эзопаву мову. Бок, нібыта Харык такімі намёкамі, ускосным шляхам паказаў свой паднявольны стан у сталінскім СССР сярэдзіны 30-х гадоў. Але калі там і ёсць дуля ў кішэні, то яна, ну, надта глыбока схаваная, прынамсі я не заўважыў.
Ну, скорее просто вот описывается тяжкий стан творчих особ до революции. Вот это была одна из любимых тем тарачасной литературы. Можно вспомнить Митрака Бядулю за повестью «Соловей». Вот. Ну, як бы не было. Ёсць там «Дуля ў кішэні» ці не, гэтая паэма вельмі каштоўная, вартая, она добра напісана, там такое пераключэнне рэгістраў, там гумар, там краявіды. Ну, шкада, што яна дагэтуль не перакладзена на беларускую цалкам, толькі ўрыўкі. Ну, я прачытаю першыя радкі ў перакладзе Ізраіля Плаўніка. Вы зразумееце, чаму шкада. Я знаю тебе, Беларусь, як пальцы своей долони, а полночи навод змогу познать твои стежки кривые, и мягкий певучий заход, палаюча смольный сосонник, бярозы у снежной имжи, и реки, и тракты сивые. В оригинале поэмы там шмат беларусизмов, там осилек, раницы, волоцуге, гуляке. Гэтыя словы для нарматыўнага ідыша, у прынцыпе, не характэрныя, але Харык смела ўводзіў іх у ідыш. Рыгор Барадулін казаў, што ў 93-м годзе на вечарыне, паэт Ізіхарык блізкі і свайму яўрэйскаму чытачу, якога ён чаруе непаўторным гучаннем ідыш, і беларускаму, які бачыць сваю Беларусь вачыма яўрэйскага паэта. Ну, мабыць, ён меў на вазе найперш гэтую паэму. У перадапошні год свайго жыцця Харык прыклаў руку да сумна вядомага вершаванага ліста вялікаму Сталіну ад беларускага народа. Лета 36 года. Ну, крыху суцяшае, што ён быў толькі адным з шасці аўтараў. Ну, але гэты сервільны твор яго не ўратаваў. Як і сяброўства з Янкам Купалам і многае іншае. Добра, ну, я заканчваю. Вось такі быў няпросты чалавек, жывіўся ілюзіямі доўгі час. Ну, ўсё ж многія яго творы жывыя і сёння. Ён заслугоўвае нашай памяці не толькі таму, што смерць яго была дачасная і жудасная. Ну, добра, што ў Зембіне адну з вуліц назвалі яго імем. Да. В 98-м годзе. Вот про дом я зараз скажу. Якраз дякую за пытанне. Да, на жаль, дом у цэнтры мястэчка, ну, дзе нарадзіўся паэт, да, яго з верасня 2001 года ўжо няма. Яго палічылі струхлелым і знеслі. Ну, перад зносам было некалькі зваротаў да розных дзеячоў, беларускіх, яўрэйскіх. Той же Розенблюм звяртаўся. Ну, это нічога не дало. От. Ну, была нават там дошка, але яе так і не павесілі. Між іншага, Ізіхарык даволі нечакана ўсплыў у мастацкім творы 21-го стагоддзя. От. Адзін з аўтараў гэтага твора зараз перада мной сядзіць, трымае мікрафон. «Янкі» або «Апошні наезд на Літве». Аўтары Уладзіслава Хроменка, Максім Клімковіч. Там адзін персанаж кажа, нешта ты сёння занадта пафасны, а другі падтаквае. Як малады Ізіхарык на ўласнай вечарыне паэзіі. Вот, Клімковічу паапладзіруйце. Ну, такое, да, параўнанне забаўнае, но яно лішні раз даказвае, што, да, паэт не забыты. Паэт не забыты. І да, мы пра яго будзем помніць і чытаць яго вершы, перавыдаваць кнігі па магчымасці, ну, і вучыцца на яго памылковых кроках будзем. Ну, і выводзіць на чыстую ваду яго катаў. Ну, не толькі яго катаў. Да, ну, такое пажаданне, ўжо самы канец. Вот я думаю, што тут ёсць хто-небудзь з Акадэміі навук? Няма. Ну, пачуюць. Думаю, што Акадэміі навук да 125-гадовага юбілею Майсея Кульбака і Ізіхарыка вот варта было правесці адмысловую
конференцию, присвеченную этим особам и их отношению. Ну, еще одна идея, вот, коли уже не выпадая увековечить каждого с поэтов по особку, то вот нехай бы на улице Революционной 2, где находилась редакция часописа «Штерн» с 1930 года, нехай бы там висела агульная шильда, где были позначены Ізі Харік, який там працював довгий час, Майсей Кульбак, який був членом редколегії, Зелі Каксельрот, адказний секретар гэтага часопіса, речі так само став ахвярой сталінських репресій тільки в 41-м годі. Да, ну тут по законах жанру, напевно, треба ніякую байку прочитати. Ну от є, да, звісно. Гобрахмонес Лесін, як там купали Аксельрот і Харік у 36-м годі, підманули міліцію у домі відпочинку, але мені ця байка не вельми подобається. Я думаю, що це фейк все-таки. Хоча б тому, що тоді Лесін не був там відказаний. Це народне творчість. Народне творчість, але просто... Фейклор, чудово. От, слухайте Андрея Ходановича і поповняйте свої тезауриси білоруської мови. От. Ні, я прочитаю іншу байку від Григора Бородуліна, який почув її від Григора Реліса. Ну і, мабуть, нещо своє там додумав. Тим не менш. Ось цей фольклор мені більше подобається, і він лепіше передає дух епохи, на мою думку. От. Ізі Харік собрав молодих ударників у літератури. Перед гэтым на нейкай гарбарні сказалі напісаць, хто што можа, бо будуць вызначаць па жанрах. І напісалі, і сабраліся. Адзін чытае: «Шумеў лес, па лесе бегла дарога, па дарозе ехала фурманка, значыцца празаік». Другі чытае: «На суку сядзела варона, лісіца пытаецца ў вароны, байкар». Самы нервовы пачынае лямантаваць: «Рукі мае, ногі мае, вочы мае», заключаюць: «Лірык». «Абы не поц», сказаў той пакрыўджаны і сеў. Это яшчэ не ўсё. Нехта заяўляе, што ён напісаў на беларускай мове верш і чытае: «Іду па цаху я, а вецер лютуе». Андрэй Александровіч, пралетарскі паэт, зазначае, што гэты чалавек піша адразу на некалькіх мовах. Всё, на гэтай мажорнай ноце дазвольце развітацца. Да, калі ёсць пытанні... Давайте падзякуем яшчэ раз, што вы прыйшлі.